Пятро Васюченко. Малавядомыя подзвігі Геракла. Чытае Зміцер Бартосік. Малавядомыя подзвігі Геракла ад аўтара. 12 подзвігаў Геракла, падрабязна выкладзеныя вышэй, далёка не ўсё, чым праславіўся вялікі герой, якога можна з поўным правам назваць Шварцэнегерам старадаўніх часоў. Пераказаныя намі гісторыі, якія здарыліся з Гераклам, даволі шырока вядомыя, але былі і менш вядомыя яго прыгоды. Ягоныя сучаснікі чамусьці імкнуліся замоўчваць іх. Чаму? Можа, і тут падзейнічала воля Геры, яе жаданне паменшыць славу Геракла, што і так занадта разраслася. Ці прычынай была зайздрасць і дробязнае самалюбства Эўрысфея, але шыла ў меху не схаваеш. Дзякуючы сведчанням старадаўніх пісьменнікаў, такіх прыкладам як Апаладор ці Эўрыпід, мы даведваемся пра новыя і новыя ўчынкі героя. Некаторыя з гэтых прыгодаў адбываліся падчас тых паходаў Геракла, у якія ён выпраўляўся на загад князя Эўрысфея. Мы наўмысна апускалі іх, каб не адцягваць увагу чытача ад асноўных падзеяў, але ў гэтым дадатку з задавальненнем распавядзем пра ўсё, таму што і нам, як і табе, чытач, шкода развітвацца з улюбёным персанажам. Мяркуем, з гэтых гісторыяў можна атрымаць падвойную карысць. Калі ты студэнт, ты можаш азнаёміцца з дадаткам і здзівіць свайго выкладчыка літаратуры словамі: «Вы нам распавядаеце пра 12 подзвігаў Геракла, а я вось дакладна ведаю, што Геракл яшчэ звыш таго здзейсніў тое і тое». А што менавіта, ты вось-вось даведаешся, і магу запэўніць цябе, што гэта далёка не поўная справаздача пра незлічоныя подзвігі і прыгоды, якімі поўніцца дзіўная біяграфія Геракла. Гэта дазваляе нам спадзявацца на новую і не апошнюю сустрэчу з пераможцам. Трызна па Алкесце. Гэта адбылося падчас падарожжа Геракла ў Фракію, па чацвёрку коней-канібалаў, якія належалі Дыямеду. Надвор'е, калі памятаеце, было цудоўнае, настрой героя і ягоных спадарожнікаў бесклапотны. Геракла нават адпусціла на час ягонае захворванне. Sample complete. Ready to continue?